Напрыканцы студзеня, пачатку лютага ў Беларусі чакаецца ўздым захворванняў на грып. Медыкі адзначаюць, каб пазбегнуць заражэння, неабходна памятаць аб простых правілах гігіены. Не трэба перадаваць адзін аднаму мабільныя тэлефоны і ручкі, не здымаць зубамі пальчаткі. Варта адмовіцца нават ад рукапаціскання. Неабходна больш бываць на свежым паветры. Верагоднасць распаўсюджвання грыпу альбо іншых вірусных інфекцый на вуліцы зводзіцца да нуля. Медыцынская маска пры гэтым не патрэбна. Яе неабходна насіць толькі ў выпадку, калі вы захварэлі, каб не стаць пагрозай для іншых. У памяшканнях важна, як мага часцей праводзіць вільготную уборку. Аптымальная тэмпература паветра ў пакоі 20 градусаў.